15 мая міжнародны дзень сям'і. Асаблівае месца ў спісе мерапрыемстваў з гэтай нагоды займаюць акцыі, сустрэчы з маладымі парамі і шматдзетнымі матулямі. Да слова, у вобласці ў 2018 і 2019 годах вышэйшыя ўзнагароды ордэнам маці ўганараваны былі 142 жанчыны. У вобласці зараз пражывае больш за 13 тысяч многадзетных сем'яў, у якіх выхоўваецца амаль 45 тысяч дзяцей. Увага да сем'яў з дзецьмі ў нашай краіне асаблівая, прынятыя і дзейнічаюць шматлікія праграмы па іх падтрымцы. Асаблівы клопат да шматдзетных пар, для якіх прадугледжаны розныя льготы і сацыяльныя гарантыі. Першым крокам у стварэнні моцнай і дружнай сям'і з'яўляецца яе афіцыйная рэгістрацыя. Да слова, з пачатку года, да прыкладу, у абласным цэнтры ўзялі шлюб больш за 500 маладых пар. Мы, сотрудники отдела ЗАГС администрации Ленинского района города Гродно, имеем особую честь и гордость быть сопричастными к рождению новых счастливых белорусских семей. К слову сказать, за истекший период 2019 года в нашем ЗАГСе зарегистрировано более 300 новых молодых семей. И уж тем более особенно радостно, когда результатом этой любви являются прекрасные малыши. В нашем ЗАГСе за аналогичный период 2019 года зарегистрировано 330 новых гродненцев. Як показывает статистика, рашение об створении семьи у Гродненском регионе молодые люди стали принимать все позднее. На прикладе областного центра для мужчин актуальный возраст от 30 до 35 годов. Средний жаночий возраст взяться шлюбу 29. А вось мамами гродненки частей становятся у среднем в возрасте 28 годов.